Міхась Зарэцкі. Падарожжа на новую зямлю. Мы выехалі. Даўней Амерыкі і іншыя новыя краіны адчынялі такім парадкам. Садзіўся які-небудзь Колумб або Васко де Гама ў човен, настаўляў парусы і плыў, куды вочы глядзяць, аж датуль, пакуль човен не ўразаўся ў сухую зямлю. Тады ён выскакваў з чоўна, ставіў адпаведны сцяг і пачынаў біць туземцаў. Краіна лічылася адчыненай. Цяпер падобныя справы робяцца іначай. Але трэба ўсё па парадку. Трэба пачынаць так, як пачынае кожны прыстойны журналіст. Мы выехалі і гэтак далей. Вось некалькі слоў пра поезд. Нічога няма больш сімпатычнага, больш прыемнага, больш лагоднага, больш прытульнага, больш спакойнага, як пасажырны поезд на слуцкай лініі. Калі я еду на ім, мне заўсёды здаецца, што я еду на добрай старой шаўлюсцы, і мне страшэнна хочацца саскочыць на хаду і прабегчы трушком, трымаючыся адной рукой за яе сівую аблезлую грыву. Як я першы раз садзіўся на гэты поезд, дык страшэнна спяшаўся, баючыся, каб не астацца. Адзін спрактыкаваны грамадзянін тады ахаладзіў быў мяне пагардліва горкай заўвагай. Не турбуйцеся, пакуль не мінуў семафор, заўсёды дагоніце. Ціхае, мяккае восеньскае ранне. Старое ласкавае сонца, павучынне, пажоўклае поле, яшчэ дзе-нідзе непажаты авёс, яснасць, празрыстасць наўкола. На мізэрных станцыях прадаюць з вазоў дулі, і хоць іх страшна ўкусіць, але мне ўсё роўна здаецца, што гэта славутыя слуцкія бэры. На станцыях публіка вылазіць з вагонаў, купляе дулі, шлындае па перону, заходзіць нават у станцыйны лясок, старая шаўлюшка не ўцячэ. Чуваць млявая яшчэ санлівая гутарка. Мы таксама ходзім, адгадваем у аспалых жаночых тварах слуцкіх красунь. Расчароўваемся. Ціша і спакой. Склад нашай экспедыцыі такі. З метро Халімонович Прышчэпаў і я. На станцыі Урэчча нас чакае любаньскі катафалк. У любаньскім РВК чамусьці завуць яго брычка. Мы ўзлазім на катафалк і важна грымім са станцыі пад пачцівымі і злоснымі поглядамі мясцовых рамізнікаў. Пачынаюцца назіранні і ўражанні. Мы едзем. Мы едзем з поўначы на поўдзень па Любаньскаму раёну Бабруйскай акругі. Гэта мясцовасць, складаўшая акраінную частку ранейшай Слуцчыны, злучыла ў сабе вольную шырыню слуцкіх стэпаў з бабруйскім бясплоддзем і беднасцю. Спачатку вабіць, узнімае настрой гэтая лёгкая шырыня, гэты роўны разгон бязмежных палёў, дзе-нідзе перарваны толькі невялічкімі пералескамі. У светлай празрыстасці восені асаблівую радасць абуджаюць адкрытыя бязлесныя далі. А потым прыглядаешся, прывыкаеш, і ў вочы ўбіваецца іншае. Бачыш убогую, пескаватую глебу, бачыш сяляды мізэрных ураджаяў, бачыш змардаваныя, з маладосці старыя твары мясцовых сялян. З метро Халімонович звярнуў маю ўвагу на тое, што тут дужа рэдка сустракаюцца пасяленні. Сапраўды, мы едзем 3 вярсты, 5 вёрст, 7, 8, і навокал адно толькі пустое нуднае поле. І гэта ў той час, калі ў нас аграрная перанаселенасць, калі дзесяткамі, сотнямі выязджаюць сялянскія сем'і ў Сібір, на далёкі ўсход, унутраная коланізацыя – вось наша бліжэйшая задача.
І ён тлумачыць мне сутнасць унутранай коланізацыі, потым пераходзіць на інтэнсіўнасць гаспадаркі, на севазвароты, на лубінізацыю. Дзівіцца, чаму нідзе не відаць лубіну, у той час, калі тут ён можа зрабіць цэлую рэвалюцыю. Я таксама выказваю вельмі цікавую думку аб тым, што каб тут разоў колькі ўзняць культуру гаспадаркі, каб правесці ва ўсе бакі сошы, ды абсадзіць іх фруктовымі дрэвамі, каб пабудаваць новыя вёскі з каменнымі будынкамі, з чырвонымі стрэхамі, з электрычнасцю, дык бы гэтая мясцовасць была падобна на Нямецчыну. Праязджаем праз лес. Што гэта за лес? Яго трэба бачыць, іначай уявіць яго немагчыма. Параўнаць яго можна хіба з валасамі на галаве ў шалудзівага. У гэтым лесе многа пчаліных калод. Відаць, бортніцтва тут развінута няслаба. Калоды грузна паўсядалі ў крывое карузлае сучча дрэў і здалёку робяць уражанне нейкіх дзікіх, непамерна вялікіх пладоў. Калі калода на дубе, здаецца, што гэта вырас на ім такі вялізарны жолуд. Нудна ў такім недарэчным убогім лесе. А вось і вёска. Вознік гаворыць, што ад гэтае вёскі асталося 7 вёрст. Ён сказаў праўду. Ён толькі забыўся дадаць, што сама гэта вёска цягнецца, мабыць, не менш як вярсты на 2. Сапраўды, дужа вялікая вёска. Вялікая, брудная і страшэнна бедная, прынамсі, на погляд. Непрыемная вёска, хоць і жыў тут, як я потым даведаўся, наш паэта Алесь Дудар. Хаткі ў большасці маленькія, падслепаватыя, дзеці худыя, абдзёртыя, жывёла дробная, худая. Завецца гэтая вёска Таль. Мой падарожнік штурхае мяне пад бок. Глядзі, колькі тут гарбузоў. І тут, і потым у іншых вёсках мы бачылі цэлыя гароды, засеяныя гарбузамі. Спелыя гарбузы, як сытыя парасяты, грэлі на сонцы круглыя залатыя бакі і сваім ціхамірна давольным выглядам рабілі досыць соліднае ўражанне. Мы разважалі аб тым, ці не варта было б звярнуць большую ўвагу на пашырэнне ў Беларусі гэтае непераборлівае ў сэнсе глебы культуры. У гэтай мясцовасці гарбузамі кормяць жывёлу. Мінулі вёску. Зноў поле, зноў нудная глухая пустэча. Нездалёк ад дарогі некае малое скародзіць вузенькую паласу. У яго шырокія, даўгія штаны, шырокая і даўгая сарочка, наогул усё шырокае і даўгое, а сам склапа. Дужа комічная карцінка. Змітро Халімоновіч паказвае мне на гэта стварэнне і дабрадушна смяецца. Пасяўная кампанія ў поўным разгары. На парозе новай зямлі. З мястэчка Любані мы накіроўваліся далей на поўдзень, туды, дзе пачынаецца Палессе. У мястэчку Любані, у райвыканкоме, мы чакалі падводы. Ветлы любаньскі народ хацеў паспрыяць нам, выправіць нас і далей на тым самым грамозным катафалку, але з гэтага нічога не выйшла. Спачатку коні не падышлі да катафалка, потым, як другі раз памерылі, катафалк не падышоў да коней. Тады пабеглі шукаць для нас, ці, можа, ад нас, якога-небудзь іншага спосабу. Сама тады, як нам канчаткова надакучыла чакаць, да райвыканкому падкаціла пара вясёлых коней, запрэжаных у самую сапраўдную карахвашку. З карахвашкі выскачыў нехта тоўсценькі, камляваты, з шырокім румяным тварам, з мяккай бародкай, з цвёрдымі энергійнымі рухамі. Гэты тоўсценькі быў інжынер Гнеўка, галоўны кіраўнік меліорацыйных работ гэтага раёну, той самы чалавек, які нам быў і патрэбны. Мы зараз жа селі ў яго карахвашку і выехалі разам з ім з гасціннай Любані.
Першае, што сустрэлі мы за любанню, і што было ўжо адной з характэрных адзнак блізкага Палесся, гэта былі досыць вялікія пясковыя ўзгоркі, амаль што голыя, толькі рэдка-рэдка, дзе зарослыя шорсткай купкаватай травой ды хударлявым хмызняком. Такія пяскі, сыпучыя пяскі, часта сустракаюцца на Палессі. Вецер перасыпае іх, і яны пасуваюцца ў пэўным кірунку, робячы часам немалую шкоду. Мы потым бачылі, як на адным хутары гэтыя дзюны схавалі пад сабой цэлы вялікі гарод, абярнуўшы яго ў голую бясплодную пустэчу. Пяскі абрываюцца, і перад намі адкрываецца шэрая шурпатая роўнядзь балота. Мы едзем усцяж па рацэ Арэсе, і ўсцяж па гэтай рацэ цягнецца бязмежны ланцуг балотных абшараў, перамежаваных лясамі і пясковымі выспамі. Пачынаецца Палессе. Адразу ж на нашым шляху сустракаецца старая напаўзацягнутая канава. Таварыш Гнеўка тлумачыць нам, што гэта адзін з вядомых каналаў Жылінскага. Некалі генерал Жылінскі па загаду царскага ўраду праводзіў у Палессі шырокую меліорацыю. Ён накапаў шмат каналаў, і па гэтых каналах паны-драпежнікі зганялі ў чужыя краіны беларускі лес. Гэтыя каналы не асушылі беларускага Палесся. Яны не для гэтага будаваліся. Затое яны знішчылі нязмерныя абшары адвечнага беларускага лесу. Чым далей на поўдзень, тым больш і больш набывае вакольны ландшафт спецыфічных рысаў Палесся. Грунт робіцца ўсё ніжэй і ніжэй. Ад станцыі ўрэчча ў кірунку на поўдзень, у глыб Палесся, грунт спускаецца на 26 сажняў. На 26 сажняў! Пашлі лясы. Гэта ўжо зусім палескія лясы. Дуб і граб займаюць тут адно з першых месц. Сям-там лес складаецца выключна з аднаго дубу. У нас, на маёй радзіме, няма гэткіх лясоў, і таму я чую тут нешта новае, экзотычнае. Я прагна ўглядаюся ў ціхую таемную глыбіню гэтага лесу і адчуваю максімум тае прыемнасці, якую можна адчуваць, трасучыся па рабрыстых палескіх грэблях. Ох, гэтыя жорсткія, бязлітасныя грэблі. Яны мне даліся ў знакі. Яны, я ведаю, бралі стаўку на тое, каб усё-ткі не выпусціць мяне жывога з Палесся. Але я перамог, я не здаўся. Сціснуўшы зубы і сударгава ўцупіўшыся ў драбіны воза, я на жыццё і смерць змагаўся з імі, і я перамог. У мяне толькі адарвалася нешта ўсярэдзіне, напэўна, нешта дужа патрэбнае, але я застаўся жывы. Мы пад'язджаем. Асталася якая-небудзь вярста. Лес распоўся ў дробны хмызняк, хволыя карлікі бярозкі, алешнік, лаза і паміж усяго гэтага куп'е. Сумная, беспрасветная карціна. Але мне не сумна. Я адчуваю, як унутры ў мяне расце прыемнае, радасна-трывожнае пачуццё. Я з кожным крокам жывей і жывей адчуваю набліжэнне нечага дужа цікавага, нечага грандыёзнага. І вось. Прымітыўная арка, зробленая з белых бярозавых палак. З гэтых самых палак на фронтоне аркі кароткі лаконічны надпіс «Колфонд БССР». Гістарычнае мінулае новай зямлі. Праз Любаньскі раён Бабруйшчыны і далей на Мазыршчыну цячэ вялікая прыгожая рака Арэса. Пойма гэтай ракі, як і ўсіх рэк Палесся, мае да 10 і больш таго вёрст шырыні, а ў іншых мясцох яна ўдаецца ў бок глыбокім вёрст у 20 мяшком, утвараючы суцэльны балотны масыў. Адзін з гэткіх масываў плошчаю 8000 гектараў, які ляжыць на правым беразе Арэсы,
завецца Мар'я. Нам растлумачылі, адкуль узялася гэтая назва. Даўней балота гэта належала нейкаму багатаму пану, а ў гэтага пана была дачка Мар'я. У гонар свае дачкі пан празваў усю гэту мясцовасць Мар'іна. Вось нядаўны, зусім нядаўны, учорашні малюнак Мар'іна. Вясной, калі красуня Арэса, лёгка і плаўна выслізнуўшы з нізкіх сваіх берагоў, разбягаецца па бязмежнаму раздоллю палескіх нізін, Мар'іна цалком хаваецца пад вадой. Возера ў 8000 гектараў, роўнае, неабсяжнае возера, на якім сям-там узнімаюцца кудлатыя груды залесеных выспаў, на якім сям-там тырчаць панурыя шкілеты адзінотных недалужных дрэў. Вось што робіцца з Мар'іна ў вясновыя паводкі. Вада — адзіны ўладар тады гэтых прастораў. Вада ў гуллівай давольнасці спраўляе тады шырокае свята свайго панавання. Вада і неба, як у легендарным біблейскім хаосе. На лета вада сходзіць, астаецца грузкае непраходнае балота. Улетку па пояс у брудзе калупаюцца тут сяляне, выкошваючы пруткую драцяную асаку. Вывесці сена з балота няможна, яго складаюць у стагі і пакідаюць тут на зіму, каб потым прывезці па саннай дарозе. Наогул, толькі ўзімку, толькі тады, як мароз скамяніць гэтую мокрую грузкую роўнядзь, як снег засцеле яе густым пуховым пластом, толькі тады робіцца Мар'іна даступным для коннай сувязі. Улетку, каб пераехаць з поўначы на поўдзень праз гэта балота, трэба рабіць аб'езд у 35-40 вёрст. Дзе-нідзе на балоце, на ўскраінах балота, жывуць сяляне. Яны выбіраюць выгодную сухую выспу, на спех дзеля гадзіся раскарчоўваюць патрэбную плошчу зямлі, сяк-так ускалупваюць яе і засяваюць. Тут жа будуецца мізэрная убогая хатка з яшчэ больш убогімі гаспадарчымі будынкамі. Так, на выспах, сярод дзікіх прастораў балота і лесу, жывуць гэтыя самотныя пасяленцы. Іншыя з іх толькі ўзімку выязджаюць, каб зрабіць у бліжэйшым мястэчку свае гадавыя справункі. Першае — купіць солі. І потым круглы год сядзяць нявыходна ў сваёй мярлозе, не маючы ніякай сувязі з надворным светам. Яны жывуць у беспрасветнай цемры, у брудзе, да іх не даходзяць павевы людской культуры. А тым часам шмат хто з гэтых дзікуноў жыве з матэрыяльнага боку нядрэнна. Адабраная ў лесу зямля дае добрыя ўраджаі, а вакольныя балоты з'яўляюцца багатым папасам. Некаторыя заводзяць многа сваёй жывёлы, некаторыя бяруць на пракорм чужую, галоўным чынам валоў. Але і маючы нават матэрыяльны збытак, паляшукі ўсё роўна жывуць цёмна, брудна, жывуць так, што жудасць бярэ, калі блізка зазірнеш у іхнае жыццё. Гэта карціна Палесся. Гэта карціна нядаўнага, учорашняга жыцця Мар'іна. Гэта карціна учорашняга. І балоты маюць свой прастор. Мы праехалі праз бярозавую арку, такую дзіўную, наіўна ўрачыстую і смешную тут, сярод глухога балота. Яшчэ цягнецца некаторы час убогі хмызняк, з калекамі-бярозкамі, з лазой, з алешнікам, потым усё гэта знікае, і мы бачым перад сабой шырокі разгонны прастор. І балоты маюць свой прастор. Мне першы раз давялося ўбачыць такую шырокую, такую бязмежную плошчу балота. Яно разаслалася перад намі роўнай, як паверхня вады, пяленкай, шурпатае, кубкаватае, зрытае,
як паверхня вады пад непакойным ветрам. Яно разаслалася ўдалеч, аж пакуль вокам хапіць, і здаецца, што пайшло яно так без канца краю, што разгарнулася яно ў цэлы свет, дзікі і магутны, у дзікую неабсяжную пустыню. І дзіва дзіўнае, пачуў я ў гэтых балотных абшарах, у гэтым панурым бясплоддзі магутную фатальную сілу Беларусі, сілу, якая вырасце некалі з гэтай бруднай твані, з гэтай багны, якая парве некалі путы трагічнага свайго акамянення і паўстане перад вачмі асалапелага свету у грознай сваёй непарушнасці. Перад намі ляжала новая зямля. Перад намі ляжала 8000 гектараў зямлі, за якую людзі, сотні людзей, тысячы людзей, уся грамада, уся маладая задорная БССР вядзе зацятую барацьбу з стыхіяй, з якой людзі хочуць вырваць і вырвуць, вядома, усе захаваныя ў ёй сокі жыцця, усю тую дзікую фатальную сілу. Якая жорсткая, якая магутная карціна. Так, і балоты маюць свой шырокі вольны прастор. Дарога, пажар, каналы і віка за ўсом. Мы едзем па шырокай, роўнай, як страла дарозе, засыпанай гладкім пластом жарствы і аблямаванай з абодвух бакоў глыбокімі чыстымі канавамі. Гэта тая дарога, якую паклалі на зыбучую паверхню балота спрытныя людзі, каб дабрацца па ёй да самага сэрца свайго упартага ворага, каб ударыць яго ў самае жывое, балючае месца. Таварыш Гнеўка, начальнік коланізацыйнага фонду, галоўны кіраўнік усяе тутэйшай завірухі, апавядае нам, як рабілася гэта дарога. На яго шырокім, мяккабародым твары свеціцца стрымленая давольнасць. Ён з асаблівым замілаваннем глядзіць на дарогу. Ён глядзіць на яе, як шчыры майстар на прадукт свае доўгае стараннае працы. Мне здаецца, што ён гатоў злезці з воза і пагладзіць яе, гэтую роўную, гладкую стужку, гэтую першую заваёву ў бязлітаснай барацьбе з прыродай. З дарогі мы пачынаем. Немцы таксама робяць. Гэта найлепшы спосаб. Перш-наперш заваяваць прасцяг, зрабіць базу для працы, а тады ўжо і далей. Трудная гэта штука. Перш мы кладзем у даўжыню пласт бярвення. Потым упоперак засцілаем яго фашынамі. Зароўніваем зямлёй, якую выкідаем з бакавых канаў, і нарэшце насыпаем пласт пяску. Далей мы даведваемся, што гэта дарога перасякае з поўначы на поўдзень увесь Мар'інскі масыў, што яна мае ў даўжыню 11 вёрст і што яна замяняе сабою тую 40-вярстовую даль, якую трэба было раней абкружыць, каб пераехаць гэту адлегласць. Нас сустракае на дарозе купка сялян. Адзін з іх крычыць у наш бок: «Дзядзька Гнеўка, гарыць! Пракосы, штагі пагарэлі!» Я цяпер толькі зварочваю ўвагу на тое, што ў паветры чуваць востры пах смылі. Углядаюся ўдалеч і бачу, што ўвесь кругавід зацягнуты пялёнкай дымовай смагі. Гэта гарыць балота. Адразу дзікім, недарэчным здаецца мне гэта. Балота гарыць. Я з задзіўленнем прыслухваюся да гутаркі Гнеўкі з сялянамі. Ён пытаецца, ці даўно гарыць, ці шырока занялося, ці многа пагарэла сена. На апошняе пытанне сяляне адказваюць з асаблівай жывасцю і з відочным перавелічэннем. Гнеўка канчае гутарку: «Падайце заяву ў камісію, там разбяруць і заплоцяць». І потым, ад'ехаўшы, сярдзіта бурчыць: «Чыстая бяда. Прыходзіцца плаціць, а ім гэта выгодна. Самі наўмысля падпальваюць, а потым прыходзяць скардзіцца. Патрабуюць, вядома, куды больш, чымся праўды страцілі».
Я пытаюся, ці шкодзяць гэтыя пажары балоту, ці псуюць яны ўжо асушаную тарпяную глебу. О не, наадварот. Калі згарыць верхні махавы пласт, гэта значна палягчае першапачатковую апрацоўку глебы. Мы б наўмысля рабілі гэтыя балотныя пажары, але вось сялянскія стагі стаяць пакуль што. А занадта глыбока не выгарае глеба? Не, глыбока не ідзе, ды мы гэтага і не баімся. У нас ёсць спосаб ад гэтага. Мы заставім шлюзы і зробім штучнае завадненне да патрэбнае нам вышыні. А вось і каналы. Вось тыя вены, па якіх сцякае брудная, непатрэбная балотная кроў. Роўныя, простыя, з чыстымі, быццам адшліфаванымі сценамі берагоў, яны шырокай сеткай пакрылі плошчу балота, падзялілі яе на правільныя геометрычныя фігуры. Іхная чорная свежасць, іхная бліскучая чыстата улілі ў дзікі балотны пейзаж новае хараство, хараство парадку, сіметрыі. Халодную, нудную шэрасць махоў яны сагрэлі гарачым павевам чараўніцы культуры. Мы пад'ехалі да галоўнай магістралі, да шырокага каналу, які цягнецца на 20 вёрст з захаду на ўсход, пераразае ўвесь балотны масыў і, сабраўшы з усіх маленькіх вен нячыстую балотную кроў, нясе яе ў раку Арэсу. Мы доўга любаваліся на гэтую дзівосную праяву людской сілы, людской усемагутнасці. Мы не маглі адвесці вачэй ад бліскучай срабрыстай стужкі, якая лёгкай стралой панеслася ўдалеч і згінула недзе далёка-далёка за кругавідам. Гэты дзівосна прыгожы шырокі канал выкапаны выключна людскімі рукамі, без дапамогі машын. Потым мы пашлі па балоту глядзець пробныя засевы. Я сказаў «па балоту», і сапраўды, мне здавалася ўсё, што я іду па балоту. Я сцеражліва скакаў з купінкі на купінку, баяўся, каб не абшаснуцца, каб не ўгрузнуць у багну. А балота гэта было сухое, як порах. У ім ужо і следу не асталося якой-небудзь вільгаці. А якая ж гэта была добрая, прыгожая Віка! Частка яе была ўжо скошана, і зялёныя пракосы ляжалі такімі вялізнымі гурбамі, што здавалася, быццам яны спецыяльна накладзены тут з прывезенай аднекуль травы. А няскошаная, тая стаяла высокая, чыстая, сінява-зялёная і цешыла вока сваёй здаровай ядранай свежасцю. Віка дала першы год пасля асушкі да 250 пудоў з гектара. Сяляне, якія з скептычнай насмешкай пазіралі раней на меліярацыйныя работы, прыязджалі цяпер і куплялі Віку па 60 капеек за пуд. Мы бачылі таксама пробныя засевы гародніны, капусту, турнеп, буракі, моркву і гэтак далей. Усё дало добрыя вынікі, і ўсё мімаволі прымушала дзівіцца той сіле, таму невычэрпнаму запасу жыцця, які захованы ў нетрах глухога балота. Кароткае тлумачэнне. 17,5% усяе тэрыторыі БССР, гэта значыцца 1 650 000 дзесяцін, знаходзіцца пад балотамі. Без малага 1/5 частка ўсёй нашай зямлі выключана з сферы сельскагаспадарчага карыстання. Цэлыя раёны, цэлыя бязмежныя прасторы ляжаць у спрадвечным бясплоддзі і з упартай настойнасцю родзяць адну толькі жорсткую асаку, гэта ў лепшым выпадку, а ў горшым маўкліва хаваюць гнілую сваю нездаровую вільгаць пад пластом дзікага, нікому не патрэбнага моху. А тым часам, колькі закута ў гэтым спрадвечным бясплоддзі таемнай сілы жыцця, колькі схована ў ім невычэрпных магчымасцей магутнага адраджэння змярцвелай прыроды.
цуды пышнага, нябачанага росквіту, цуды нязмернага багацця і збытку, цуды чароўнага хараства. Вось што можа радзіць нам наша гнілое балота. Я не выпадкова, не смехам жартам, не для прыгожага слова даў гэту назву «Новая зямля». Так, гэта сапраўды новая зямля, якую мы адкрываем крок за крокам, якую мы адваёўваем ад прыроды. Гэта сапраўды новая зямля, якая дасць нам новыя, яшчэ поўнасцю неацэненыя перспектывы, якая выведзе нас на новыя гаспадарчыя пуцявіны. Наркамзем БССР паставіў перад сабой задачу поруч з дробнымі меліярацыйнымі мерапрыемствамі павесці ў шырокіх маштабах працу па асушцы суцэльных балотных масываў, якія могуць даць вялікую плошчу выгоднай зямлі, якія могуць прытуліць сотні, тысячы і дзесяткі тысяч сялянскіх сем'яў, што едуць цяпер у далёкія краіны, уцякаючы ад перанаселенасці, ад беззямелля. Гэта нашы свае коланізацыйныя фонды, гэта тое, што завецца на наркамземаўскай мове «унутраная коланізацыя». Нядаўна скончылася праца спецыяльнай экспедыцыі, якая даследавала пойму даліну ракі Арэсы і якая знайшла там 69 тысяч гектараў балотнай зямлі, якую можна, асушыўшы, скарыстаць пад коланізацыю. У першую чаргу павялі работу на Мар'інскім масыве. Работа ідзе тут ужо 4-ты год і падыходзіць к канцу. Праз год плошча зямлі ў 8 тысяч гектараў будзе канчаткова падрыхтавана да засялення. Ужо цяпер 2000 гектараў можна пусціць пад трактар. Гэта першая ластаўка, гэта першая перамога. Троху далей, на поўдзень, ужо распачата праца над другім масывам. Там 30 тысяч гектараў балота перарабляецца ў багатую чорназемную глебу. Гэта па Арэсе, а за ёй ідзе Птыч, за Птыччу Прыпяць і іншыя рэкі. На чарзе стаіць уся вялізная плошча Палесся. Усё чорнае глухое Палессе павінна стаць квітнеючым садам. Гэта не фантазія, гэта непрыгожыя словы, гэта цвёрдая, рэальная наша задача. Гэта будзе. Гэтага дасягне маладая, поўная жыцця і сілы БССР. Вечар, поўны лірыкі і лятуценняў. Гэта быў ціхі і мяккі восеньскі вечар. Такі ціхі і мяккі, як далёкі ўспамін, як смутак аб даўно прамінулым. Шэрай гадзінай мы выйшлі з хаты і пашлі па сухім прытульным барку, якім пакрыта ўся гэта вялікая на 60 гектараў выспа, сярод якога будынкі рабочага пасёлку здаюцца таемнымі сядзібамі нейкіх лясных дзікуноў. Змітроха Лімонавіч узяў з сабой стрэльбу. Мы спадзяваліся сустрэць цецерукоў на іх вячэрнім пералёце. Цецерукоў тут многа, і яны блізка да сябе падпускаюць. Так нам, прынамсі, казалі. Паміж дрэў ужо расплываліся хвалі першага, яшчэ радкавага змроку, і недзе ўгары, па верхавінах, бязгучна лунала ўрачыстая ціхасць перадвячэр'я. Паветра было насычана асаблівай пяшчотай і ласкай. Прыемна, радасна было набіраць поўныя грудзі гэтага паветра, набіраць разам з ім поўныя грудзі нейкага празрыстага, ціхага і трошачку сумнага пачуцця. У такія вечары ў чалавека глыбока адкрываецца сэрца для пераліўна свежых перажыванняў. У такія вечары добра ўспамінаць і лятуцець. Мы перайшлі барок і выйшлі на шэрую, засланую змрокам лагчыну, перарэзаную шырокай канавай. Праз канаву перакінуты хісткі з бярвення, масток. Мы спыніліся на гэтым масту,
каб паслухаць вячэрнюю цішыню палесся. У канаве плесканулася некая рыбка. Недзе далёка ў бары пакрыўджана і злосна кігікнула сава. І зноў усё ціха. А цішыня ў палесі зусім асаблівая. Такая цішыня, што пад яе глуханавіслай сховай адчуваеш сябе далёкім ад усяго свету, ад усіх людзей, ад усёй сумятні бурлівага жыцця. Глыбокі спакой і глыбокае адчуванне свайго асабістага жыцця, сваёй асабістай істоты навявае гэта бяздонная палеская цішыня. Змітро Халімонавіч пашоў з стрэльбай паўз канаву. Мы асталіся чакаць яго на мастку. Некая птушка праляцела над нашай галавой, і таварыш Гнеўка спакойна паказаў на яе. Цецярук. Тут іх многа. Тут безліч усякай дзічыны. Качкі, бакасы, рабчыкі. Дзікія ходзяць цэлымі стадамі. Па лясах часта сустракаюцца дзікія козы, рысі. Ну і ваўкоў не бракуе, вядома. Словам, глухая, нечапаная старана. Я слухаю і фізычна адчуваю нейкі востры павеў гэтае спрадвечнай дзікасці, адчуваю яе свежую романтыку, яе неабдымную жорсткую веліч, і з нейкай трывожнай цікавасцю я стараюся ўявіць сабе тое новае, што прынясе ў гэтыя нетры культура, што створаць тут смелыя упартыя людзі. Быццам, пачуўшы думкі мае, таварыш Гнеўка пачынае раптам гаварыць аб планах недалёкае будучыні. На гэтай выспе будзе саўгас. Пад саўгас будзе вылучана, мабыць, 1500 гектараў, а рэшта пойдзе пад індывідуальныя гаспадаркі. Тут будзе культурны асяродак усяго раёну, адсюль будзе распаўсюджвацца культурны ўплыў на ўсіх колюністых. Агранамічны пункт, больніца, школа, усё гэта павінна быць тут, у саўгасе. Тут будзе пабудавана электрычная станцыя, якая дасць святло ў кожную хату, якая будзе абслугоўваць нашы прадпрыемствы. Цахельная, смалярная, гута, лесапілка. Усё гэта абавязкова павінна быць пабудавана тут, у саўгасе. Саўгас на гэтай, найбольшай выспе, а на іншых невялічкія пасёлкі, якія трымаюць самую шчыльную эканамічную і культурную сувязь з саўгасам. Гэта будзе цудоўная, нябачаная карціна. Гэта будзе багаты квітнеючы край. Праз гадоў 5 торп абернецца ў найлепшы чорназем, не горшы, а мо і лепшы за ўкраінскага, які не будзе баяцца ні дажджоў, ні сушы, бо ў руках чалавека будзе поўная ўлада над вадой. Сістэма шлюзаў дасць магчымасць заўсёды трымаць узровень вады на такой вышыні, на якой гэта будзе патрэбна. Сялянскія гаспадаркі будуць пабудаваны па аднаму агульнаму пляну. Крэдыт, які дзяржава павінна будзе адкрыць колюністым, дасць магчымасць контролю і ўплыву на іх у гэтым кірунку. Добрыя раскошныя хаты, чарапічныя стрэхі, вялікія, зробленыя па стандарту вокны і дзверы, зялёныя сады, гароды. І таварыш Гнеўка, захапіўшыся, малюе адну за аднай карціны таго новага, прыгожага, што ідзе на змену дзікаму бясплоддзю палесся. Яго захапленне перадаецца мне, і маё ўяўленне пачынае дадаваць у гэтыя карціны свае барвістыя аздобы. Я бачу чыстыя гладкія дарогі, абсоджаныя цяністымі дрэвамі. Я бачу зграбныя вясёлыя масты і мосцікі у розных кірунках, перакінутыя праз каналы. Я бачу гэтыя цудоўныя, роўныя, чыстыя каналы, аблемаваныя пышнай зелянінай, напоўненыя стадамі срабрыстых рыбак. Я бачу высокія задорныя антэны. Я бачу цэлыя сеткі тэлеграфных і тэлефонных правадоў.
Я чую працавітае пыхканне трактараў і сірэны аўтамабіляў, я чую гудзенні машын, і я чую звонкія, поўныя радасці і шчасця песні людзей, перамогшых прыроду. Ужо зусім сцямнела, а мы ўсё яшчэ стаялі на хісткім з бярвення мастку, абгорнутыя глухой цішынёй дзікага палесся, і гаварылі. Пачуліся важкія цвёрдыя крокі, і з цемры выплыла грузная фігура Прышчэпава. Нічога няма, нават не ўбачыў нікога. Мусіць, позна прыйшлі. Ён далучаецца да нас, да нашай гутаркі, і мы ідзем назад у пасёлак. Там нас чакае новая цікавая карціна. Увесь пасёлак, у якім змяшчаецца кіраўніцтва колфонду і жыве частка рабочых, пабудованы сярод сасновага лесу. Дрэвы шчытным колам абступілі будынкі, быццам стараюцца сціснуць іх, затуліць, схаваць зусім у дружнай сваёй грамадзе. Цяпер, увечары, тут, высока, сярод дрэў, запалілі ліхтар, і ён абліў усю ваколіцу нейкім бледным фантастычным святлом. У гэтым святле паміж дрэў і будынкаў жвава мітусіліся, перабягалі людзі, пасёлак жыў поўным жыццём, і людзі здаваліся фантастычнымі стварэннямі, жыхарамі нейкага зачарованага ляснога царства. А троху далей, сярод лесу, чырвоным злавесным агнём гарэла вогнішча, і адтуль даляталі бязладныя гукі шумлівыя гутаркі. Пра Змітра Халімоновіча Прышчэпава кажуць, што ён спіць і бачыць меліорацыю. Я не ведаў, што да гэтае самае пароды людзей належыць і гнеўка, іначай я з поўным правам патрабаваў бы, каб мяне паклалі спаць у асобным пакоі. Самыя заўзятыя палюбоўнікі, сустрэўшыся пасля гадавога расстання, не знайшлі б у сабе такога імпэту да гутаркі, як гэтыя два балотныя фараоны. Я ўжо даўно ляжаў на ложку, у мяне ўжо даўно зліпаліся павекі, а ў вушу усё яшчэ блытаўся назоллівы пераплёт басу Прышчэпава з гнеўкавым барытонам. Каналы, цагельня, фашыны, асушвацелі, гектары, гектары, гектары. Яшчэ вось што цікава. Як асушылі балота, у Мар'іне абсалютна згінулі камары. Раней, кажуць, было іх тут безліч. Цяпер замест камароў тут ужываюцца скочкі, і іх ані не менш, як раней камароў. Я ніяк не мог вызначыць, да якой егіпецкай кары можна аднесці гэту страшэнную нахабу. Праз непраходныя нетры. Уявіце сабе балоцвены лес у самай дзікай, у самай глухой, якая толькі можа быць, непраходнасці. Уявіце сабе караватыя дубы, кустападобныя, недаразвітыя грабы, карузлыя бярэзіны і нешта падобнае да замурзаных хвой. Усё гэта шчытна аплеценае зараслямі цыбатага, нязграбы ляшчэўніку, алешніку, крушынніку, лазняку. Уявіце яшчэ самую густую, самую бязладную, якая толькі можа быць, заваль чорнага, рабраватага буралому, скрозь які ніяк не пралезці нават самаму спрытнаму чалавеку. Вось карціна ўсходняй часткі Мар'інскага масыву. Скрозь гэтае беспрасвецце колфонд праводзіць, яна ўжо блізка што скончана, шырокую, гладкую і роўную, як страла, дарогу, такую самую, як тая, што перасекла масыў з поўначы на поўдзень. Калі едзеш па гэтай дарозе, дык дужа трудна ўявіць, што яшчэ зусім нядаўна, яшчэ учора, была тут непраходная цаліна.
Толькі вялізныя страшныя карчы ды абломкі дрэў, раскіданыя цэлымі грудамі па баках дарогі, з жудаснай выразнасцю гавораць аб тым, што тут прайшла цвёрдая, жорсткая ў сваёй усемагутнасці рука чалавека. Мы праязджалі тут цьмяным, без сонца, нібы алавяным раннем, якое ў сваёй бясцветнасці асабліва рэльефна вылучала ўсе вакольныя рэчы, надавала ім глыбокую, фізічна адчувальную выразлівасць. Мне здавалася, што гэтыя чорныя змрочныя дрэвы, гэтыя страшныя карчы наўмысля сышліся, абступілі сціснутай гурмай дарогу, каб у злоснай цікавасці сачыць за тым, што робіцца тут, у новым, раптоўна прабітым праз чорныя нетры праходзе. Мае падарожнікі вялі гутарку пра паляванне. Узімку тут добра біць цецерукоў з пад'езду. Сядзе гэта ён на галінку над самай дарогай і пазірае. Як убачыць каня, дык яшчэ звісне ўніз, боўтаецца, быццам дражніцца, быццам наўмысля паказвае, што конь зусім не страшное для яго стварэння. На кані можна да самага да яго пад'ехаць. Затое паспрабуй падысці. Я слухаю гутарку сваіх падарожнікаў і адначасна з прагнай цікавасцю азіраюся наўкола. Дзе-нідзе лес перарываецца невялічкімі грудкамі палянамі. Гэта таксама месцы будучых селішчаў. Гэты непралазны, здзічэлы лес асуджаны на знішчэнне. З-пад гэтага лесу людзі таксама вырвуць немалыя кавалкі добрай раллі. Толькі мясцінамі, дзе захаваліся добрыя каштоўныя гатункі дрэў, будуць пакінутыя лясныя плошчы. Наперадзе паказаўся светлы прахон. Там дробнымі пярсцёнкамі віўся сіні дымок. Там мітусіліся ўзад і ўперад фігуры людзей. Мы пад'язджалі да таго месца, дзе пачынаўся адзін з раёнаў работы. Тут жылі рабочыя, тут стаялі іхныя курані. Усяго на колфондзе працуе да 1500 рабочых, якія асобнымі групкамі раскіданы па ўсяму масыву. Для іх пабудавана ў розных мясцах 8 пасёлкаў з драўлянымі баракамі, але шмат хто з іх жыве ў куранёх. Шмат каму курані больш падабаюцца, чымся баракі. А вось, што паказваюць сабой гэтыя славутыя курані. У зямлю ставіцца 2 пары слупоў, і на іх кладзецца 2 пераводзіны. Да гэтых пераводзін з 2 бакоў прыстаўляюцца палкі, прычым уверсе яны не сходзяцца, а пакідаюць паміж сябе некаторы прахон. Выходзіць нешта падобнае на страху з шчэлкай замест вільчыка. Спады гэтай страхі засыпаюцца зямлёй. Фронтоны таксама сяк-так затыкаюцца. У адным з іх пакідаюцца дзверцы, і курэнь гатоў. Спяць у ім такім спосабам. Пасярэдзіне, ува ўсю даўжыню кураня, раскладаецца цяпло, дым з якога ідзе ў неба праз дзіравы вільчык. У 2 рады нагамі да агню кладуцца людзі і, сплючы, адначасна даграваюць свае адубеўшыя за дзень ногі. Некаторыя жывуць у гэтых куранёх разам з жонкамі. Як робіцца хараство? Тут быў канец гатовай да праезду дарогі, і далей мы пашлі пехатой па свежа накладзенай на фашыны чорнай і вязкай зямлі. Праз гоня ўдвое мы ўбачылі тое, што дало нам яскравае, непазбыўнае ўяўленне аб тым, як, з якой непамернай цяжкасцю робіцца хараство людской будучыні, людскога шчасця. Гэта была свежа развернутая рана зямлі. Яе берагі, аголенае, парванае земляное мяса, былі жудасна чорныя, мокрыя, і з іх сачылася бруднымі пацёкамі густая земляная кроў. На дне раны
Кроў збіралася ў лужыны, і ў гэтых лужынах, у гэтай бруднай, сцюдзёнай крыві теляпаліся людзі, раскалупваючы рану зямлі, паглыбляючы яе. Каб дастаць дно, яны вылівалі на бераг густую чорную жышку, вылівалі вёдрамі, тазамі, спецыяльна зробленымі драўлянымі чарпакамі, і жышка расплывалася па берагах страшнымі брыдкімі плямамі. Па пояс у брудзе, у золкім восенскім брудзе. Вось як працавалі гэтыя упартыя будаўнікі людскога шчасця. А потым, замест раны, працягнецца зграбны канал, які будзе цешыць вока бліскучай сваёй чыстатой і прыгажосцю. Я ўжо памінаў пра тое, што на гэтай цяжкой егіпецкай працы занята блізка 1500 чалавек. У большай частцы гэта вакольныя сяляне, якія, карыстаючыся перапынкамі ў гаспадарскай працы, ідуць сюды, каб зарабіць пару дзесяткаў рублёў. Тут размах працы не абмежаваны. Тут прымаюць усіх, хто толькі прыйдзе, хто толькі згодзін узяцца за гэту пякельную працу. Але ёсць яшчэ грабары-прафесіяналы. Гэта цікавы, своеасаблівы народ, які праводзіць на гэтай працы амаль што ўсё сваё жыццё, які мае свае звычаі, традыцыі. Большасць такіх грабароў-прафесіяналаў – украінцы. Нават ёсць такая спецыяльная мясціна, якая пасылае ва ўсе канцы Саюзу цэлыя тысячы валацуг грабароў. Гэта Чарнобыльскі раён на Чарніхаўшчыне. Як толькі вясновае сонца разагрэе, распусціць троху зімовую снегавую пялёнку, як толькі пакажацца з-пад яе набраклая цёплым сокам зямля, грабар развітваецца з сваёй сям'ёй, дае апошнія запэўненні мясцоваму крэдытору, за чый кошт прыходзілася п'янстваваць у працягу ўсёй нуднай зімы, і выбіраецца ў далёкі свет шукаць сваю чорную цяглую працу. Ён не сядзіць доўга на адным месцы, рэдка калі перабудзе ён месяц на адной працы. Яму ўсё здаецца, што недзе лепш, што ў другім месцы ён знойдзе сабе большую ўдачу, і ён пераходзіць так з месца на месца, аж пакуль не зледзяніць мароз чорны дол, не замкне яго на зіму ад спрытнай грабарскай рыдлёўкі. Тады вяртаецца да свае сям'і, да свае хаты і адлежваецца ў працягу зімы, гуляе спачатку за свае, потым за пазычаныя грошы. Грабар-украінец прыносіць у наш край многа сваіх дзіўных, часам жорсткіх звычаяў, якія мала ўласцівы нашаму беларусу. Ён перш-наперш прыносіць да нас сваю весялосць і бяспечнасць, сваю бяскрайную, часам нават дакучную песеннасць. Ён прыносіць да нас сваю шырокую, дзікую гуллівасць, якой аддаецца ён з непамерным, з адчайным некім запалам. І ён прыносіць да нас цвёрдую жалезную дружнасць, жорсткую таварыскую дысцыпліну. Грабары-украінцы заўсёды жывуць сваёй адасобленай грамадой, сваёй дружнай замкнёнай хэўрай. У іх ёсць свой выбарны правадыр, якога ўсе яны слухаюць з поўнай пакорай. Яны адзін аднаго падтрымліваюць усюды, дзе трэба і дзе не трэба. Яны не па адным, а калектыўна здабываюць сабе гарэлку, яна тут на колфондзе не прадаецца. Калектыўна яе распіваюць і калектыўна запэўняюць начальства, што яны, апрача чаю, абсалютна нічога не пілі. Трудна сказаць, што больш кіруе імі ў іхным жыцці. Ці здаровы інстынкт калектывізму, ці вузкая і хворая цэхаўская адмежаванасць. Мінуўшы канал, мы пашлі зноў па мяккіх і ліпучых камлыгах няскончанай дарогі. З гоні наперад паказаліся квяцістыя рознакалёрныя плямы, якія мерна шаваліліся абапал дарогі. Мы падышлі бліжэй і ўбачылі, што гэта жанчыны,
сотні-дзве ці больш жанчын, якія працуюць на дарозе. Работа іхная складалася з таго, што яны рыдылёўкамі перакідалі зямлю з краю на сярэдзіну дарогі, робячы па краёх нешырокія роўныя пляцоўкі, нешта падобнае да нізкіх панеляў. Гэта работа больш лёгкая, тут не трэба лезці ў бруд, дубець у золкім сцюдзёным макроцці. Жанчыны сустрэлі нас вострымі цікавымі поглядамі, вясёлымі поглядамі, якія мімаволі выклікаюць на гутарку. Мы распытвалі іх пра работу, наогул пра жыццё. Яны ахвотна апавядалі. Некаторыя скардзіліся, што даюць вялікія заданні. Таварыш Гнеўка загадаў праверыць, і аказалася, што заданні меншыя, чымся належыць. Тады і ўсе дружна смяяліся. Адыходзячы, таварыш Гнеўка строга наказваў дзясятніку: «Глядзі, каб мне дзяўчат не крыўдзіў». Стары дзясятнік весела і дабрадушна падміргваў. Я пацікавіўся, адкуль гэтыя дзяўчаты, і мне растлумачылі, што гэта беспрацоўныя з Слуцку. Потым, троху пазней, я даведаўся яшчэ і пра тое, што гэтыя жанчыны ўносяць у жыццё колфонду многа жывых, яскравых, а часам і досыць пікантных момантаў. Дзённая праца абсалютна не ахалоджвае іхнага дзявочага запалу. Вечарамі яны збіраюцца недзе на мосце і ў гуллівых скоках, у спевах шчодра раскідаюць рэшткі сваёй багатай энергіі. Бываюць романы поўныя дзікай непасрэднасці і сілы. Бываюць романы з бойкамі, з сінякамі, з скаргамі, з прымірэннямі, з выпіўкамі і гэтак далей. Там, дзе ёсць жанчына, там жыццё ускладняецца. Гэта факт. Цікавае вандраванне. Усю ноч ліў страшэнны дождж. На палесе дажджы дзікія, жорсткія, як і ўся прырода. Як пачне ліць, дык кіле ўвесь час, не ўціхаючы, роўным нудным тэмпам. Здаецца, што будзе ён ліць так бясконца, цэлую вечнасць, што і ліў ён заўсёды, што зусім і не было ніколі учорашняга светлага дня. Мы не маглі спаць. Нас гняла прыкрая думка аб тым, што дождж засадзіць нас у 4 сцяны, што падарожжа наша сапсуецца. Змітроха Лімонавіч пачынаў мяне лаяць за тое, што я нешчаслівы чалавек, што куды б я не паехаў, заўсёды або пойдзе дождж, або зламаецца кола, або яшчэ прытрапіцца якое няшчасце. А я каяўся, што ў шчырай наіўнасці сам расказаў яму пра гэту непрыемную асаблівасць свайго характару. Ранне паказала нам шэрую хмурую восень за вакном і не менш хмуры твар інжынера Гнеўкі. Аднак ён запрапанаваў нам пайсці паглядзець, як у прысутнасці толькі што прыехаўшага спецыяльнага інструктара будуць спрабаваць на балоце трактар «Красный путиловец». На балоце, пасля такога дажджу, пасля такой патопы? Але я не даў нават віду, што гэта мяне турбуе, і згадзіўся з вялікай ахвотай, з захапленнем. Мяне зноў ашукала балота. Я зноў спосабам бусла дзыбаў з купіны на купіну, баючыся абшаснуцца ў гразкую твань, і зноў аказалася, што навокал абсолютна суха. Гэты злосны палескі дождж не пакінуў ніякага следу на асушаным балоце. Толькі каналы паўней набраліся бруднай вады. Трактар пыхкаў страшэнна заўзята і працавіта. З рашучай паспешнасцю пусціўся ён па няроўнаму, купкаватаму полю, але зараз жа спыніўся. У плугох застрала дзярніна. Потым аказалася, што плугі зусім непрыдатны да гэтае глебы. Потым аказалася, што колы не трымаюцца, улазяць у пухкі махавы дол. Аднагалосна прызналі, што трактар гэтай сістэмы тут не пойдзе.
што на асушанай балотнай глебе патрэбен гусенічны трактар з спецыяльнымі плугамі. Такіх трактароў на колфондзе няма, а таму з 2000 гектараў, гатовых да апрацоўкі, можна сёлета ўзняць толькі невялічкую частку, карыстаючыся больш прымітыўнай машынай, найманымі сялянскімі коньмі. Маленькая неўвязка. Пакуль круціліся каля трактару, зусім не заўважылі, як скрозь цяжкую заслону хмар праціснулася цікавае сонца і таксама зірнула на наш амбарас. Ад гэтага стала раптам светла навокал і весела. Пад уплывам гэтага нечаканага прасвятлення мы адназгодна рашылі павандраваць пехатой па балоце, падзівавацца на прыгожую, геометрычна роўную сетку каналаў. Мы пашлі па берагу галоўнай магістралі, узяўшы кірунак на заходнюю частку масыву. Мы ішлі то па чыстай, гладка ўтаптанай сцежцы над самым абрывам берагу, то па высокіх буртах, па чорных зыбучых наспах балотнай зямлі, выкінутай на бераг пры пабудове каналу. Гэтыя бурты выяўлялі сабой суцэльныя, разроўненыя пляцоўкі, якія, як растлумачыў таварыш Гнеўка, з цягам часу абернуцца ў добрыя дарогі нутранога гаспадарчага значэння. Праз пэўныя прамежкі часу дарогу перагароджвалі нам вузейшыя, але не менш глыбокія каналы, гэтак званыя колектары. Яны збіраюць ваду з розных мясцін балота і ўліваюць яе ў галоўную магістраль. Апрача іх, ёсць каналы яшчэ вузейшыя, зусім вузенькія. Яны здаюцца чорнымі глыбокімі шчэлкамі. Такімі шчэлкамі ўся плошча асушанага масыву падзелена на роўныя дзялянкі зямлі па 2,5 гектары ў кожнай. Велічыня якраз такая, якая найбольш адпавядае ўмовам апрацоўкі зямлі машынамі. Гэтыя вузенькія каналы завуцца асушвацелі. Законная канонізаваная форма асушвацеляў – драўляныя трубы, пакладзеныя пад зямлёй, гэтак званы закрыты дранаж. Тут свядома зроблены быў адыход ад гэтыя формы, і вынікі атрымаліся найлепшыя. Праз гады 2, як канчаткова асядзе балота, асушвацелі на палавіне сваёй глыбіні будуць закрыты пластом фашын і засыпаны даверху зямлёй. Эфект будзе якраз такі, як і ад драўляных труб. А тым часам, якая эканомія грошай? Асушванне праз закрыты дранаж каштуе блізка 300 рублёў за гектар, а праз звычайныя асушвацелі усяго толькі 40-50 рублёў. Розніца досыць яскравая. Я сказаў, калі асядзе балота. Так, асушанае балота відочна асядае. Мы бачылі спецыяльна ўбітыя ў зямлю невялічкія палі, якія летась былі роўна з паверхняй зямлі. Цяпер яны на 5 і больш тырчаць над паверхняй. Згодна спецыяльных вылічэнняў і меркаванняў, балота павінна асесці не менш як на метр. Мы праходзілі праз шырокія пляцы абгарэлага балота. Агонь злізаў з яго ўсю шурпатую махавую скуру і агаліў чорнае тлустае мяса зямлі. Мы навочна пераканаліся ў тым, што балотны пажар робіць добрую справу, пакідаючы пасля сябе гладкую, выгодную для апрацоўкі паверхню торфу. Сям-там па гэтай чорнай паверхні прабівалася свежая рунь асакі. Яна была густая, роўная, зусім падобная на маладое жыта. Нягледзячы на тое, што ўсю ноч перад тым ліў такі страшэнны заліўны дождж, мясцінамі мы бачылі рэдзенькі сіні дымок, які ўзнімаўся з чорнага долу. Дождж не здолеў да канца абтушыць упарты, уедлівы балотны пажар.
А ў іншых мясцах нашы ногі скаўзаліся ў некай жоўтай сцюдзяністай гразі, падобнай на рэдкую гліну. Гэта быў спецыфічны тарпяны попел. Калі ён бывае сухі, ён падобны тады на жоўтую тонкую пудру. Ён залазіць тады ў самыя маленькія нявідныя дзірачкі. Ён пранікае не толькі пад адзежу, а нават у шчытныя скураныя боты. Яшчэ вось якую бачылі мы цікавую карціну. Там, дзе канал трапляе ў сыпкую пясковую глебу, там ніжэйшая каля вады, частка яго берагоў замацоўваецца лазовым плятнём. Праз год лаза прарастае, і замест плятня абапал канавы над самай вадой з'яўляюцца пышныя шнуры зеляніны. Прыгожы тады, надзвычайна прыгожы бывае канал, аблямаваны гэтымі суцэльнымі свежазялёнымі стужкамі. Таварыш Гнеўка з поўным правам ганарыцца гэтай прыгожай і надзвычайна практычнай аздобай. Гэта яго ўласная вынаходка, яго сакрэт. Сапраўды, шмат дзе спрабавалі таксама рабіць, і нічога не выходзіла, лаза не прарастала. Таварыш Гнеўка з гэтай прычыны дабрадушна жартуе. Слова такое ёсць у мяне. Замова спецыяльная. Мы доўга хадзілі па бязмежнаму пераплёту каналаў, любаваліся іхным строгім парадкам і чыстатой. Мы адпачывалі на высокіх і мяккіх тарпяных наспах, азіралі адтуль вакольную мясцовасць. Ува ўсе бакі, куды не зірнеш, рассцілаліся шырокія адкрытыя прасторы нядаўнага балота, перацягнутыя чорнымі жыламі каналаў. На некаторых з іх працавітымі мурашкамі калупаліся людзі. Угару падляталі вялікія камлыгі торпу. Гэтыя камлыгі здаваліся чорнымі груганамі. У мяккім восеньскім сонцы плаваў цёплы аромат лугавога сена. Некалькі слоў пра туземцаў. У той самы дзень пасля паўдня мы ездзілі ў вёску Кузьмічы, у найвялікшы асяродак мар'інскіх туземцаў. Вялікая брудная вёска. Вясной яе залівае вада, а таму ўсё збожжа, увесь корм, уся салома вісіць тут на высокіх азяродах, пастаўленых цэлымі вяткамі на спецыяльна адведзеных для гэтага гародных пляцоўках. Цікава пабудаваны тут сялянскія двары. Фактычна двароў у звычайным значэнні гэтага слова амаль што няма. Стаіць убогая хата, вакенцы не больш як па кукішу. За хатай гужам адзін за адным прытуліліся дворныя будынкі. Якія будынкі? Крывыя, дзіравыя, пакалечаныя будкі. Вось і ўсё. Ні платоў, ні варот, ні павецей. Мы зайшліся ў адну сялянскую хату. У сенцах нас прывітала ласкавым рохканнем худая свіння і з спакойнай, зазвычайнай спрытнасцю ціснулася разам з намі ў хату. Там яе чакалі 2 ці 3 не менш худыя падсвінкі. У хаце было цёмна і сыра, пахла ўсім тым, чым толькі можа пахнуць у супольным жыллі людзей і жывёлы. На земляной падлозе стаяла некая падазроная лужына. Недзе на палу, сярод каравага шмотця, капашыліся мурзатыя дзеці. Хлопец гадоў 13, седзячы на нізенькай калодцы, плёў лапаць, а ў парозе поркалася дзяўчына. Невядома, ці зусім маладая, ці зусім старая. Тут стареюць не ад гадоў, а ад бядоты. Халодная жудасць ахапіла мяне, як нырнуў я ў гэтае чорнае логава. Мне здалося, што я пераступіў парог некалькіх стагоддзяў і апынуўся ў царстве старажытнага дзікунства. І мімаволі ўнутры ў мяне
шавальнуўся цень трывожнага сумнення. Ці можна пагадзіць, злучыць у адно той магутны творчы размах, тое шырокае будаўніцтва новага шчасця з гэтым адвечным жудасным брудам і цемраю? Тут большасць сялян яшчэ не ўжываюць газы, тут большасць хат з грамафонамі. Так іронічна завуць чужынцы мясцовыя лучнікі. Яны сапраўды дужа падобны на трубы ад грамафона, павешаныя шырокім канцом уніз. Пад гэтай трубой на спецыяльных кратках гараць смалякі, і дым па трубе выходзіць угару на паветра. Між іншага, мне сказалі, што тая хата, куды мы зайшліся, яшчэ не самая горшая ў вёсцы. Характэрна для жыцця тутэйшых сялян тое, што яны амаль што зусім не ведаюць лазні. 2 разы ў жыцці, як мае быць, вымываецца паляшук. Тады, як народзіцца, і тады, як памрэ. Гэта горкі жарт, які зусім недалёка стаіць ад праўды. Я прыслухваўся да мясцовай мовы, да славутага палескага дыялекту. У ім дзіўна злучаецца выразнае, падкрэсленае і троху нібы расцягнутае беларускае аканне з не менш выразным украінскім оканнем. Выходзіць досыць гучна і прыемна. У зрусыфікаваных паляшукоў оканне значна ўзмацняецца, і гутарка іхная робіцца падобнай да гутаркі паўночна-ўсходніх велікарусаў. Трэба сказаць, што русыфікацыя адчуваецца тут досыць моцна. Я сустрэў некалькіх працаўнікоў сельсаветаў, настаўніцу, студэнтаў горадскай акадэміі, якія знаходзяцца тут на практычнай працы. Усе яны гаварылі жудасна ламанай, страшэнна некультурнай мовай, якая яскрава паказвала на іхную наіўную і недалужную тэндэнцыю гаварыць па-расійску. Мне здаецца, што я ані-ні не памылюся, калі скажу, што з гэтага боку вялікі ўплыў на вакольны раён робіць колфонд, асабліва яго кіруючая верхавіна, дзе няма амаль што ніводнага беларускага спецыялістага, дзе аб беларусізацыі гавораць тонам адпачываючага пасля добрага полудню абываталя, дзе гаворыць па-беларуску толькі адзін чалавек, прадстаўнік навукова-даследчага інстытуту. Мы вярталіся назад позным надвячоркам, калі ў лесе плавалі ўжо таемныя цені, калі з лесу, з балот гналі сяляне тавар, так завуць тут скаціну, калі па лесе луналі працяжліва звонкія галасы маладых пастушкоў і пастушак. Галасы прыляталі з усіх бакоў, з усіх куткоў глухога змрочнага лесу, і было ў іх столькі мелодычнасці, столькі адвечнага лірызму, столькі бяскрайнага суму, надрыўнасці і нейкай балючай сардэчнасці, што мімаволі здавалася, быццам не галасы гэта хлопцаў і дзяўчат, а дзівосныя стогны песні дзікага палесся. Мяне зачаравалі гэтыя галасы. Я ў салодкім забыцці слухаў іх і ўбіраў разам з імі ўнутро цягучыя шчымлівыя хвалі адвечнасці. З задумення вывеў мяне голас Прышчэпава. «Паглядзі, вон нехта месяц запаліў над дрэвамі». Я азірнуўся. Мы праязджалі праз невялічкую лагчынку. Навокал панурай грамадой стаяў чорны лес. Ён працягваў да нас не то з пагрозай, не то з роспаччу свае худыя нерухомыя лапы. У нагах у яго карабаціліся крывыя постаці валасатых карчоў, і скрозь іх блішчэлі халодна-срэбныя плямы вады. Блішчэў месяц на небе, блішчэла вада, бязгучна шапталі аб нечым чорныя панурыя дрэвы. Эх, ды ці варта пісаць? Усё роўна не апішаш усяго хараства
гэтага таемнага чароўнага палесся. На люстраным улонні. Я буду пісаць цяпер пра раку Арэсу, якую я ўяўляў спачатку троху большай за нашу менскую Свіслач, і якая потым глыбока здзівіла і ўсцешыла мяне сваёй надзвычайнай веліччу і хараством. Калі вы бачылі ў Магілёве Дняпро або нават у Віцебску заходнюю Двіну, вы па іх можаце ўявіць сабе шырыню Арэсы. Так, гэта шырокая, раздольная рэчка, павольная ў сваім руху, зграбная і грацыёзная, як казачная прынцэса. У ёй ёсць адна толькі загана. Яна мае няроўную глыбіню. Па ёй многа сустракаецца перамелаў, многа ёсць такіх месц, дзе можна перайсці яе ўсю, закасаўшы ногі. Яна абсолютна несуднаходная. Гэта пакуль што, бо якая будзе Арэса праз некалькі год, цяпер нават трудна ўявіць. Цёплым сонечным надвячоркам прыехалі мы на Арэсу. На беразе нас чакалі дзве лодкі. Вузкія, даўгія, востраносыя, чыста індзейскія пірогі. Яны былі поўна набіты саломай. У іх цяжка было толькі ўлезці, а ехаць было зусім добра. Нават праваднічыя нашы казалі, што ў іх можна далёка заехаць і не вывернуцца. Хто іх ведае? Можа, яны і праўду казалі. Мы ехалі страляць дзікіх качак. Гэта было досыць кур'ёзнае паляванне, бо на ўсіх нас была адна толькі стрэльба. Па праву старэйшага паляўнічага ёй заўладаў Зімітроха Лімонавіч, і я ў думках быў шчыра ўдзячны яму. Вялікі клопат ехаць са стрэльбай, асабліва калі яна з набоямі. Апрача таго, як потым выявілася, адна стрэльба без іншага аружжа, вёслы, палкі і іншае зусім няпэўная штука ў паляванні на качак. Пірогі ішлі з мяккай бязгучнай шпаркасцю. Перадвячэрняе сонца яскрава серабрыла паверхню ракі. Пірогі з маўклівай безуважнасцю рэзалі гэта пышнае серабро, і на іхных разбежна дрыготкіх слядах серабро мітусілася ў дзікіх адчайных скоках. Нягледзячы на тое, што было зусім не горача, у паветры стаяла пустая некая млосць. Яна троху цяжарыла, наганяла ціхі спакой і лятуценнасць. Я вальготна ўзлёгся на грудь свежай саломы і цалком аддаўся спакойнаму назіранню вакольнага хараства. Мая фантазія пачала вырабляць свае дзівосныя мудрагельствы. Мне здавалася, што я перанёсся ў некую чароўную экзотычную краіну, у нейкае казачнае дзікунскае царства. Карціны прыроды, якая нас абкружала, дзіўна спрыялі гэтаму ўяўленню. Нізкія, ледзь узнятыя над вадой берагі Арэсы былі пакрыты густымі зараслямі чароту і лазняку. Яны былі для мяне непраходнымі джунглямі, поўнымі розных драпежных звяроў, а высокія стагі сена, сям-там раскіданыя па берагах, здаваліся мне таемнымі вігвамамі дзікіх індзейцаў. Я наўмысле ўзмацняў сабе гэтае вострае адчуванне, і я дасягаў таго, што сярод зарасляў лазняку паказваўся мне чырвоны твар індзейца, а з-за высокіх сцяблоў чароту тырчэлі пруткія, нацягнутыя на цяціву стрэлы. На Арэсе я першы раз у поўнай меры пачуў моцны напружаны шопат чароту. Пад ціхім, амаль што зусім непрыметным подыхам ветрыку ён пачынаў хістацца з асаблівай некай падатнасцю, быццам абяссілены, змардаваны, прасіў у некага літасці, прасіў ратунку і шаптаў:
Уявіце чалавека, працятага мукай і роспаччу, які хоча крычаць, хоча гукаць на ратунак і не мае голасу, і можа крычаць толькі шопатам. Вось так шэпча чарот. Так крычыць чарот. І ў гэтым шопатным крыку яго поўна глыбокага смутку, поўна журбы, поўна балючае крыўды. Ён кліча, ён просіць літасці, просіць ратунку. Яго здушаны голас мае дзіўную выразнасць. У ім чуваць жывыя чалавечыя словы. «Ратуйце, я гіну, ратуйце». А калі мацней падыхне ветрык, крык чароту пераходзіць у жудасны лямант, і тады чамусьці здаецца, што не толькі крыўдай і смуткам поўніцца гэты лямант, што чуваць у ім цвёрдыя ноткі злавеснага гневу, гневу, роджанага апошнім напружаннем гора і роспачы, гневу, якому мяжа смерць. Я слухаў шопат чароту і чуў у ім здушаны горам і роспаччу крык Беларусі, многапакутнай краіны, над якой бязмерным цяжарам вісіць спадчына векавога прыгнёту, якой так трудна ісці да светлай будучыні. Я ўспамінаў нашага чарота, нашага любага слаўнага Міхася, і думаў, які ён шчаслівы, што сваю звонкую буяную творчасць здолеў звязаць адзіным, магутным, поўным нацыянальнай самабытнасці вобразам шумлівага чароту. Нас заспеў на вадзе шэры вячэрні змрок. Мы разлучыліся. Лодка, на якой быў Змітро Халімонович прышчэпаў, асталася адзаду, адтуль яшчэ чуваць былі глухія стрэлы. Мы сваю быстраходную пірогу пусцілі на цянькі праз новае рэчышча, якое зрабіла сабе арэса з невялічкае, выкапанае рыбакамі канавы. Лодка ішла ціха-ціха, толькі мелодычна хліпалі, сцякаючы з вёслаў кроплі вады, ды пад носам ціхамірна курлыкала нявідная хваля. Чарот і той сціх, спаў ужо, мусіць, змораны дзенным сваім метушэннем. Узышоў на небе свежы, чыстенькі месяц, рассыпаў па вадзе яснае халоднае серабро. Далёка-далёка заспявалі дзяўчаты. Потым мы пад'язджалі бліжэй, і галасы іх мацнелі, рабіліся ўсё больш і больш выразнымі. Пелі нейкую цягучую сумную песню. Я доўга прыслухваўся, стараючыся ўлавіць хоць некалькі слоў, і нарэшце мне гэта ўдалося. Я пачуў: «Нічаго мне ў міры не надо». Так, гэта была старая знаёмая песня. Яны спявалі, праўда, яе на зусім інакшы мотыў. Яна асімілявалася тут, набыла ўсе рысы сумнай беларускай мелодыі, але я ўсё роўна пазнаў яе. Я адразу пазнаў гэты старадаўны мяшчанскі раманс. «Чудны месяц плывёт над рекою». Я ўспомніў, як некалькі дзён таму назад на колфондзе спявалі дзяўчаты, з якой тупой стараннасцю выводзілі яны «Накину плащ», «Ах, зачем эта ночь» і іншую дрэнь. Мне стала сумна. Я падумаў, дакуль мы будзем жыць гэтым пазаддзем чужой культуры, якое з тупым салдацкім самадавольствам препаднасілі нам нашы суседзі, і якое мы прымалі як чыстае збожжа. Дакуль мы будзем збіраць з чужога стала ўбогія брудныя аб'едкі, аддаючы сваё дабро на агульную пагарду і зругу. Яшчэ я падумаў, як часта і цяпер у наша мастацтва, у літаратуру, у тэатр, у кіно пападае замест праўдзівых дасягненняў братняй культуры пустое бруднае пазаддзе.
І мы з рабскай пакорай прымаем яго, мы яго ўзвышаем, мы кідаем пад ногі яму праўдзівыя перлы сваіх уласных дасягненняў. Хіба можа быць што-небудзь добрае з Назарэта? І знаходзяцца яшчэ ішакі, аслы, якія, вульгарызуючы і профануючы праўдзівыя думкі правадыроў, у тупой абмежаванасці сваёй заяўляюць, што гэта ёсць наша правільная орыентацыя. Пра магутных жалезных звяроў. Гэта быў апошні дзень нашага гасцявання на новай зямлі. Надвор'е спрыяла нам, стаяла ціхая, сонечна-мяккая восень, якая грэла зямлю сваім пяшчотным дыханнем, якая грэла людзей цёплым напамінам аб яснотах мінулага лета, аб яснотах усяго мінулага, перажытага. Апошняя паездка наша была у вёску Ніжын. Мы ехалі паглядзець, як людзі забіраюць там у свае рукі свавольную гарэзніцу Арэсу, як робяць з яе новую, сціплую і слухмяную рэчку. Яшчэ здалеку пачулі мы злоснае гурчэнне, быццам залёг там у берагах ракі нейкі страшны крыважэрны звер, гатовы кінуцца на кожнага, хто пасмеліцца да яго падысці. Потым пачуліся няясныя галасы людзей, і ўжо здалося іншае. Здалося, што людзі злавілі крыважэрнага звера, і ён стогне пераможаны, абяссілены, хрыпіць у апошніх перадсмяротных патугах. Мы выехалі на бераг Арэсы і адразу ўбачылі таго страшнога магутнага звера. Так, ён быў пераможаны. Людзі яго перамаглі і прымусілі служыць сабе, рабіць усё тое, што яны загадаюць. Гэта была вялізная дзівосная машына. Корпус яе стаяў на шырокім понтоне. Ён быў так прыладжаны, што мог варочацца то ў адзін, то ў другі бок, і гэта сапраўды рабіла машыну падобнай да некага жывога стварэння. Гэта ўражанне ўзмацнялася яшчэ тым, што ад корпусу адыходзіў даўжэзны хобат, які таксама быў рухавы. Ён мог падымацца высока ўгару і спускацца ўніз да самай вады. А на канцы хобату вісеў чорны бяздонны чарпак, ад краёў якога адыходзілі ўніз 2 рады сталёвых зубоў. Гэтыя зубы маглі сашчапляцца, і тады яны замыкалі ніжні прахон чарпака, а ў разгорнутым стане яны рабілі ўражанне шырока раззяўленай ляпы зубастага звера. Мы з прагнай цікавасцю дзіваваліся з работы гэтага магутнага жалезнага звера. Ён паволі, быццам адчуваючы сваю бязмерную сілу, паварочваўся на сярэдзіну рэчкі. Хобат яго апускаўся ўніз, і чорны чарпак, раззявіўшы зубастую ляпу, кідаўся ў ваду і з злосным гурчэннем угрызаўся ў рачное дно, набіраючы поўны рот глею, пяску, падводных карчоў, усяго таго, што трапляла яму пад зубы. Потым хобат узнімаўся ўгару, чарпак шумам выныраў з-пад вады, зубы яго былі туга сашчэраны, і з-паміж іх цякла брудная густая сліна. Потым звер паварочваўся назад, і чарпак, апынуўшыся над берагам, шырока раззяўляў сваю ляпу і выхаркваў усё тое, што набраў там, на дне ракі. Гэты звер завецца зямля-чарпалка. Ён прызначаны для чысткі рачнога дна, для паглыблення рэчкі і нават для пракопкі новага рэчышча. Ён дастае ў вадзе на 3 метры глыбіні і мае такую сілу, што можа вырваць з зямлі самы вялізны, самы ўпарты корч. 2 такія звяры працуюць на Арэсе. Іх выпісалі з Нямецчыны, і немцы самі прыязджалі сюды, каб іх паставіць.
Я ніяк не мог даць веры, каб немцы, сумленныя, акуратныя немцы, маглі нас ашукаць, але мяне запэўнялі, што гэта так. Яны паставілі некалькі дрэнных слабых часцей, і машыны часта псуюцца. Гэтыя машыны, выгрызаючы і паглыбляючы рачное дно, паступова пасуваюцца ўніз па Арэсе. Яны праходзяць за дзень у сярэднім па 10 метраў. На працягу 180 вёрст яны павінны выгрызці ўсе перамелы, усе заносы і на дзесяткі вёрст пракапаць новае рэчышча, каб скараціць занадта вілаватую сцежку гарэзніцы Арэсы. Замест гэтых 180 вёрст новая, сціплая, слухмяная Арэса будзе прабягаць толькі 120. На ўсім працягу сваім яна будзе даступнай для Лайб, для Барлін і нават для плоскадонных параходаў. Апрача таго, ад аднаго толькі ўрэгулявання гэтай рэчкі асушацца тысячы гектараў прырэчных балот і значна палегчыцца асушка ўсяго басейну. Арэса стане новай жыватворчай артэрыяй гэтага раёну. Надзіваваўшыся з работы дзівоснага звера машыны, мы паплылі на лодках угару, каб паглядзець на сляды гэтай работы. Там перад намі адкрылася ў поўнай сваёй велічы сіла машыны, сіла, якая можа перавярнуць усё, якая можа змяніць, перарабіць на новы лад увесь свет. Нам давялося плысці па новаму рэчышчу, праведзенаму скрозь глухі непраходны лес. Раней я дзівіўся сіле людзей, якія пракладалі праз нетры дзікага лесу роўную гладкую дарогу. Цяпер я ўдвая дзівіўся сіле машыны, якая праз гэткі самы лес правяла шырокую, многаводную рэчку. Пачынаюць з таго, што высякаюць дрэвы. Гэта і ўсё, чым трэба дапамагчы машыне. Яна сама ўжо павырывае з карэннем тоўстыя векавыя пні, яна сама раскапае адвечную нечапаную глебу і зробіць прытульнае чыстае логава для красуні рэчкі. Роўны празрысты канал, які мае 20 метраў шыркі і блізка 2,4 метра глыбіні. Вось сляды работы магутнага жалезнага звера машыны. Яшчэ паказалі нам на Арэсе месца, дзе будуецца плывучы пасёлак. На шырокіх барлінах будуць пабудаваны дамы, у якіх маюць жыць рабочыя, што абслугоўваюць землечарпалкі. Гэтыя плывучыя дамы разам з самымі машынамі складуць вялікі рухомы караван, які будзе лёгка перакідацца з аднаго месца ракі на другое, які, скончыўшы работу на Арэсе, можа быць скарыстаны на любой з іншых палескіх рэк. Мы едем назад, і я канчаю сваё апавяданне. Вось і ўсё. Мы едем назад. Шэрым восеньскім раннем мы пакінулі поўную цудаў і хараства новую зямлю і падаліся далей у глыб палесся, каб трапіць на адну з чыгуначных станцый лініі Жыткавічы-Гомель. Даўгая, марудная, але і надзвычайна цікавая дарога. Мы плылі ўніз па Арэсе на лёгкіх, спрытных пірогах, і яшчэ раз я слухаў шопат чарота, і яшчэ раз любаваўся экзотычным хараством гэтае цудоўнае рэчкі. Мы недалужна курчыліся пад заліўным дажджом, трасучыся па брудных, рабраватых палескіх грэблях і пасылаючы жудасныя праклёны усім і ўсяму, што толькі трапляла на памяць. Мы чыстай месячнай ноччу пераязджалі праз глухія лясы, і нас залавесным натоўпам
абкружалі фантастычныя дзівы начнога палесся. Мы пераязджалі праз цэлыя вадзяныя прасторы, і нашы коні звонка плёскалі па вадзе, намацваючы пад ёй рэшткі паламаныя грэблі. Мы заязджалі ў сталіцу палескага царства, у надзвычайна прыгожы, раскінуты па крутых высокіх горах Мазыр. Мы любаваліся магутнай веліччу Прыпяці, беларускай амазонкі. І на працягу ўсёй гэтай маруднай дарогі мы ўспаміналі новую зямлю. Успаміналі той дзіўны куточак палесся, дзе людзі дасталі першую слаўную перамогу над балотнай стыхіяй, дзе людзі сваімі ўласнымі рукамі будуюць свой будучы рай. Змітро Халімонович Прышчэпаў дарогай казаў мне: «Цяпер усё ясна. Цяпер я маю план, маю сталую праграму. Праблема каланізацыі нашых балот для мяне развязана. Спроба зроблена, і спроба ўдалася. Цяпер астаецца практычная праца». І ён дзяліўся са мной сваімі шырокімі смелымі планамі. Планамі балотнай рэвалюцыі, планамі перабудовы ўсёй дзікай прыроды палесся. У яго голасе я чуў глыбокае здаволенне, шчырую радасць і цвёрдую надзею на поспех. Я радаваўся разам з ім. Я разам з ім верыў у нашы будучыя перамогі. Даўней Амерыкі і іншыя новыя краіны адчынялі такім парадкам. Садзіўся які-небудзь Колумб або Васко де Гама ў човен, настаўляў парусы і плыў, куды вочы глядзяць, аж датуль, пакуль човен не ўразаўся ў сухую зямлю. Тады ён выскакваў з човна, ставіў адпаведны сцяг і пачынаў біць туземцаў. Краіна лічылася адчыненай. Цяпер падобныя справы робяцца зусім іначай. Цяпер людзі, узброеныя дружнай воляй, сталёвай энергіяй і упартасцю, уступаюць у зацятую барацьбу з прыродай. І крок за крокам, гоней за гонямі забіраюць тэрыторыю яе дзікага царства. Вось як цяпер адкрываюцца новыя землі.